Пазней пракажу, да, а у нас, у мяне апошні, это была Курапацкая варта. Там, дзе у лютым, сакавіку месяцы Віка аддзяжурыла добрасумленна, дапамагала, прыходзіла. Адпаведна, Курапацкая, напэўна, что-нибудь Для мяне верш Анатоля Сыса, таму што Сыс быў заяўнікам у 88 годзе того марша на Курапаты, з якого пачалося беларускае масавае адраджэнне разам з Алесем Беляцкім. 30 кастрычніка 88 года было два заяўніка: Анатоль Сыс і Алесь Беляцкі. І таму верш Анатоля Сыса «Лес — это храм», і тут лес — это храм. Ну і Курапаты таксама, вот, асацыяцыя стойкая у мяне. Лес — гэта храм, у ім ачуняе хам. Лес — гэта святарнае месца, для душаў аблудных месца. Меў срэбна, золата крэст, але калі б ён убачыў хоць раз наш бурштынавы лес, вышэй ад варагавых мачтаў паблякла б срэбра яго, і золата б паржавела, пад ногі каменнем лягло, і сэнсу б сустрон не мела. Бо лес — гэта больш, чым лес. Вам ранілі вострым сэрца, крывавіць, баліць парэз, і хочацца толькі смерці. Стрывайце, знайдзіце моц дайсці, дапаўзці да лесу, ён з боскай крыві прарос. Пакутнікам правіць месцу, ён спыніць жывіцай кроў. Такога не змогуць людзі, і як на прадвесні гром у вас немаўля абудзіць жыццё і тым болей смерць. Пакінуць свой сэнс цялесны пан лес не дазволіць мець пачуццяў, што шкодзяць лесу. Бо нельга паганіць храм і нельга святое нішчыць, куды ж тады прыйдзе хам ад хамства душу ачысціць? Лес — гэта храм. Брава! Дзякую, дзякую.